Рада вітаць на сённяшняй нашай падзеі круглы стол па гісторыі Беларусі і Польшы, прысвечаны 17 верасня 1939 года, арганізаваны форумам гістарычных даследаванняў Беларусі. Перад тым, як я прадстаўлю нашу сённяшнюю дыскусію, колькі тэхнічных момантаў. Дыскусія будзе праходзіць на беларускай і ангельскай мовах разам з синхронным перакладам. Можна выбраць мову, якая вам даспадобы, выбіраючы на іконку глобуса ў ніжняй панелі экрану. Калі трэба якаясьці дадатковая інфармацыя і інструкцыя, яны даступныя ў чаце. Якім чынам там будзе інфармацыя, якім чынам можна улучшыць пераклад. Таксама хацела б сказаць, што гэтая дыскусія будзе записывацца, і яна пасля гэта будзе публікавацца на форуме гістарычных даследаванняў Беларусі. Вось у чаце ёсць інструкцыі, якім чынам уключыць пераклад. Мяне завуць Аніка Валька. Я прафесарка даследавання Халакосту ў універсітэце Мелана Карнегі ў Пітсбургу, США. Моя праца канцэнтруецца на гістарычнай памяці пра Другую сусветную вайну і Халакост у Беларусі. Гэта праца, якая некалькі гадоў таму прывяла мяне таксама да даследаванняў, і таксама я далучылася да форума гістарычных даследаванняў Беларусі. Форум гістарычных даследаванняў Беларусі гэта сетка навукоўцаў, якія працуюць, можна сказаць, пад парасонам, пад дахам нямецкага таварыства ўсходнееўрапейскіх даследаванняў. Само таварыства фінансуецца нямецкай службай акадэмічных адменаў ДААД. І форум не мог бы функцыянаваць без падтрымкі такого кшталту, але не мог бы таксама функцыянаваць без выдатнай працы Алесі Беланой Спец і шмат каго яшчэ. У прыватнасці мы карыстаем з прысутнасці доктаркі Габрыэлі Фрайтах, як выканаўчы дырэктар нямецкага таварыства ўсходнееўрапейскіх даследаванняў, адыграла важную ролю ў працы. Форум гістарычных даследаванняў Беларусі гэта платформа для навуковага абмену па гісторыі Беларусі у яе транснацыянальным кантэксце. Сярод удзельнікаў форуму гэта гісторыкі з Беларусі, якія вымушаныя пакінуць краіну праз палітычныя рэпрэсіі і зараз знаходзяцца ў выгнанні ў Нямецчыне, Польшчы, Літве і іншых краінах. Форум актыўна імкнецца падтрымліваць сувязі з гісторыкамі, іншымі навукоўцамі, якія працягваюць жыць у Беларусі нават у складаных варунках. Нарэшце, у склад форуму ўваходзіць шэраг навукоўцаў, якія працуюць па пытаннях гісторыі Беларусі. Некаторыя паходжання беларускага, і не абавязкова яны маюць зацікаўленасць гісторыі Беларусі і працуюць, хоць падтрымліваюць сувязі навуковыя з беларускімі калегамі. Форум імкнецца забяспечыць пляцоўку для навуковага абмену ў бяспечным абароненым асяроддзі, і ў прыватнасці мы фінансуем кароткатэрміновыя стыпендыі для малых даследнікаў, а таксама удзельнікі форуму арганізуюць сустрэчы і розныя падзеі, у тым ліку канферэнцыі альбо публічныя онлайн-дыскусіі, такія як сённяшнія, каб павысіць абазнанасць пра гісторыю Беларусі, пра сучасны стан беларускага грамадства і значэнне Беларусі для еўрапейскага звязу. На жаль, на сённяшні момант мала ёсць фінансавання, магчымасцяў фінансавання форуму ў будучыні, але гэта дыскусія можа, дарэчы, стаць адной з апошніх падзеяў арганізаваных форумаў. Улічваючы цяперашні момант, вельмі шкада, што некаторыя арганізацыі адмовілі фінансаванне, але мы шукаем далейшае фінансаванне. Зараз адбываюцца таксама вайсковыя вучэнні, якія успрымаюцца як вялікая пагроза для дзяржаў-чальцоў еўрапейскага звязу. Я таксама думаю зараз пра вызваленне 52 палітычных зняволеных з беларускіх турмаў менш за тыдзень таму, якое адбылося ў выніку перамоваў паміж урадам Лукашэнкі і папулісцкім урадам США. Акалічнасці умовы вызвалення, якія раўназначныя вымушанай дэпартацыі вызваленых, праліваюць святло на жахлівыя умовы трымання ў беларускіх турмах і таксама паказваюць, што рэпрэсіі працягваюцца. А таксама сведчыць пра няздольнасць еўрапейскага звязу ў поўным фармаце падтрымліваць дэмакратычныя сілы ў Беларусі
і таксама падтрымліваць тых, хто жыве ў вельмі нястойлівым прававым становішчы. Я вельмі спадзяюся, што мы можам вызначыцца і шукаць і мабілізоўваць новыя рэсурсы для забеспячэння далейшай працягу працы форуму. Давайте зараз перейдем до сённяшняй падзеі. Гэта онлайн-дыскусія пра значэнне 17 верасня 1939 года. Гэты дзень у прыватнасці мае гістарычнае значэнне для Беларусі, але таксама і для еўрапейскай сусветнай гісторыі. У гэты дзень у 1939 годзе вялікія тэрыторыі сучаснай Беларусі былі гвалтоўна анексаваныя з Савецкім Саюзам. Такім чынам, 17 верасня 1939 года гэта не толькі новы падзел і знішчэння дзяржавы міжваеннай Польшчы, але таксама гэта пацверджвае тое, што гэта існавала, што гэта было на падставе пагаднення паміж савецкім і нацысцкім рэжымам. 89 года мы ведаем, што быў сакрэтны пратакол, які вядомы як пакт Молотава-Ріббентропа, які па сутнасці меў план гэтай анексіі. І азіраючы назад можна сказаць, што нямецкае ўварванне ў Польшчу всяго 2 тыдні да гэтай даты мела вялікае значэнне, гэта пачатак другой сусветнай вайны. І у той час шмат якія людзі, якія апынуліся на тэрыторыі заходняй Беларусі, былі арыштаваныя, тыя людзі, якія мелі антысавецкія погляды, былі дэпартаваныя альбо пераследаванні. У 21 годзе Лукашенко абвесціў 17 верасня днём нацыянальнага адзінства. І сённяшняя дыскусія яна стварае магчымасць даведацца больш пра наступствы анексіі 1939 года, а таксама пра сучасныя дыскусіі, абмеркаванне вакол гэтай падзеі. І зараз я перадаю гэты умоўны мікрафон Ірыне Махоўскай, якая будзе прадстаўляць нашых выступоўцаў і мадэраваць дыскусію. Ірына Махоўская, гэта гісторык, доктар гісторыі, якая спецыялізуецца на вуснай гісторыі, сацыяльнай і культурнай гісторыі Беларусі. Яна вывучае паўсядзённае жыццё і культурныя практыкі 30-х-50-х гадоў і сярод іншага з'яўляецца суаўтаркай кніжкі «Мір. Гісторыя мястэчка, што расказалі яго жыхары» у суаўтарстве з Ірынай Рамановай, якая таксама належыць да нашай форумы. Ірына зараз з'яўляецца стыпендыянткай Берлінскага навуковага інстытуту, і яна вывучае сацыяльную мабілізацыю Беларусі з 91 года. Калі ласка, Ірына, вам слова. Дзякуй вялікі, Аніка. Добры дзень, шаноўныя сябры, калегі, усе, хто нас далучыўся. Дазвольце прывітаць вас на нашай дыскусіі, якая прысвечана падзеі, якая адбылася ў гэты дзень, 17 верасня 1939 года. Коротка Аніка ўжо расказала пра тое, што менавіта адбылося. Я думаю, што гэта усім зацікаўленым слухачам было і так вядома. І давайце зараз падумаем і паразмаўляем пра тое, як гэтыя падзеі паўплывалі на грамадзянскае насельніцтва, як трактоўка і памяць пра гэтыя падзеі ўплывае сёння на грамадзянскае насельніцтва, як ўплывае на ўспрыяцце гісторыі, на адносіны паміж Польшчай і Беларусю. Сёння мы гэта абмяркуем з нашымі гасцямі. У нас сёння вельмі міжнародная кампанія, чаму я вельмі рада, і гэта, несумненна, дазволіць максімальна усебакова падсвяціць розныя аспекты гэтай падзеі. Дазвольце, калі ласка, мне прадставіць нашых гасцей. Гэта Віктар Шадурскі, незалежны даследчык, які зараз жыве ў Польшчы, стала супрацоўнічае з Вроцлаўскім, і Орыхскім універсітэтам у Злучаным Каралеўстве. У цяперашні час з'яўляецца стыпендыятам праграмы Еўрапейскага Саюза EU SALT 2. У сакавіку 2021 года Віктар Шадурскі быў звольнены з пасады дэкана і прафесара факультэта міжнародных адносін Беларускага дзяржаўнага універсітэта за яго навуковай і грамадзянскай пазіцыяй. Па запрашэнні універсітэтаў Германіі, Польшчы, Великабрытаніі Віктар Шадурскі працягнуў займацца актыўнай навуковай і педагагічнай дзейнасцю. І ў цяперашні час яго галоўны навуковы інтарэс вывучэнне прыроды аўтарытарызму.
яго рухаючых сіл, перспектыў у выпадку Беларусі. Ён таксама займаецца тэорыяй і гісторыяй міжнародных адносін, знешняй і ўнутранай палітыкай Беларусі, культурнай, знешняй палітыкай еўрапейскіх краін. Прафесар Шадурскі аўтар больш за 200 навуковых публікацый, у тым ліку манаграфіі нараджэння беларускага левіафана «Беларусь ад парламенцкай рэспублікі да аўтарытарнага рэжыму» 90-96 год. І проста на днях выйшаў яго тэкст на дэкодэре, прысвечаны менавіта сённяшняй падзеі, гадвіну, якую мы адзначаем сёння, 17 верасня 1939 года, якая выйшла на беларускай і нямецкай мове. Вітаем прафесара Шадурскага. Наступны удзельнік нашай дыскусіі спадар Алесь Смаленчук, прафесар, доктар гістарычных навук, супрацоўнік Інстытута славістыкі Польскай акадэміі навук. Спадар Алесь аўтар велізарнай колькасці навуковых прац, сярод якіх манаграфія па міжкраёвасцю нацыянальнай ідэі, польскі рух на беларускіх землях, манаграфія «Раман Скірмунд» і кнігі, якая непасрэдна прысвечана той падзеі, якую мы сёння будзем абмяркоўваць, якая называецца «За першымі саветамі. Польска-беларускае памежжа 39-41 у вусных успамінах жыхароў Беларусі». Кніга была выдана сумесна ў сааўтарстве з Ольгай Івановай. Алесь Смаленчук з'яўляецца рэдактарам гадавіка антрапалагічнай гісторыі «Homo historicus» і беларускі зашыты гістарычны. Спадар Алесь вельмі шмат працаваў з тэмай 17 верасня, праводзіў архіўныя вусна-гістарычныя даследаванні і выдаў зборнік дакументаў. Наступная удзельніца нашай дыскусіі Лідзія Зесін-Юрек. З'яўляецца запрошаным прафесарам ва ўніверсітэце Стоктон в Нью-Джерсі, Злучаныя Штаты. Працуе па праграме па вывучэнню Халакоста і генацыдаў і спецыялізуецца на вывучэнні праблем перамяшчэння. Яе навуковыя інтарэсы датычаць памяці ўсходняй і цэнтральнай Еўропы, у прыватнасці памяці пра Халакост, ГУЛАГ і міграцыі уцекачоў. Сумесна з Катарынай Фрыдла яна стала рэдактарам кнігі «Сібірская адысея польскіх яўрэяў. Лёс уцекачоў ад Халакоста», якая была выдадзена Яўрэйскім гістарычным інстытутам у Варшаве. У дадзены момант Лідзія працуе над манаграфіяй, якая прысвечана вопыту уцекачоў у момант краха і адсутнасці дзяржаўных структур з акцэнтам на лёсах мірных жыхароў, якія ратаваліся ад нацысцкіх і савецкіх войскаў у верасні 1939 года. Вітаем, спадарня Лідзія. І яшчэ адна удзельніца нашай дыскусіі, спадарня Сільвія Шарэйка, доктарка гуманітарных навук, спецыялістка ў вобласці літаратуразнаўства, паланістка, італьяністка, даследчыца польскай і італьянскай філалогіі, працуе ў даследчым інстытуце імя Северына Новакоўскага пры музеі памяці Сібіры. Спадарня Сільвія з'яўляецца удзельніцай рэдакцыйных калегій часопісаў «Бюлетын гісторыі пагранічныя» і часопіса «Засланец», а таксама навукова-папулярнага партала «Свят Сібіру». З'яўляецца галоўнай рэдактаркай партала «Рэляцыя з Сібіру». Яе навуковыя інтарэсы ахопліваюць Другую сусветную вайну, асабліва савецкія і нямецкія рэпрэсіі, феномен арміі Андерса, польскую палітычную міграцыю, міграцыю ў больш шырокім сэнсе, літаратуру лагерную, літаратуру рэпартажную, а таксама польска-італьянскія адносіны 19-20 стагоддзя. Вітаем, спадарня Сільвія. І перш чым мы пачнем абмеркаванне, я б хацела запрасіць нашых слухачоў задаваць пытанні. Іх можна задаваць праз функцыю пытання і адказ тут у нашым зум-асяродку.
І напрыканцы дыскусіі нашы эксперты абавязкова на ўсе ці на частку ўсё будзе залежаць ад таго, наколькі хопіць часу, на іх адкажуць. І першы аспект, на якім я б хацела засяродзіць увагу нашых гасцей, гэта праблема менавіта грамадзянскага насельніцтва ў рэчышчы падзей 17 верасня 1939 года. Як гэта паўплывала на лёсы грамадзянскага насельніцтва заходняй Беларусі, і я б папрасіла пачаць нашу дыскусію з выступу Алесі Смельнічука. Алесь Фёдорович, калі ласка. Дякую вялікі. Вельмі добрае пытанне, бо калі мы думаем пра тыя падзеі 17 верасня 1939 года і наступствы, то вельмі часта в фокусе увагі знаходзіцца нацыянальны аспект, уз'яднанне беларускай зямлі. Гэта, безумоўна, вельмі важная падзея. Тут трэба прыгадаць, што ў 1921 годзе па выніках рыжскай мірнай дамовы адбыўся фактычна падзел Беларусі. І частка Беларусі, заходняя частка, апынулася ў складзе польскай дзяржавы. І для нацыянальнага беларускага нацыянальнага руху, наогул для нацыянальнай эліты, это была падзея, это была трагедыя. Трагедыя, і весь міжваенны час беларускія палітыкі марылі пра пэўнае ўз'яднанне. Вот пра гэта мы гаворым, а это один аспект. А калі адказваць на пытанне, як змянілася сітуацыя з грамадствам, як паўплывалі гэтыя перамены на лёс грамадства заходняй Беларусі, то мы пачынаем разважаць пра кошт таго самага ўз'яднання. Тое, што я буду казаць, грунтуецца на шматлікіх экспедыцыях і даследаваннях па вуснай гісторыі. На тэрыторыі заходняй Беларусі і на памежжы, на колішнім памежжы, на тэрыторыях, дзе калісьці праходзіла так званая рыжская мяжа, і на вывучэнне архіўных дакументаў з Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь. І адразу скажу, што мой такі невялікі выступ я б назваў так, як назваў сваю кніжку, мой зборнік дакументаў пра гэтыя падзеі, я назваў так: вызваленыя, у двукосці, заняволеныя. Пачынаючы з вуснай гісторыі, адразу адзначу, што пытанне, пытаешся ў людзей, якія гэта все перажылі, і ведаеце, адразу першае, што прыходзіць у галаву, для іх першае ўражанне — пачалася вайна. Не ўз'яднанне, не нейкія іншыя моманты, пачалася вайна. І сапраўды тут трэба разумець, што з прыходам 17 верасня Чырвонай арміі фактычна пачалася Другая сусветная вайна для насельніцтва заходняй Беларусі. Рэальна пачалася прыходам савецкіх войскаў, пачалася гэтая вайна. Калі савецкая літаратура была перапоўнена ў свой час, і сёння, дарэчы, сёння таксама гаворыць пра радасць беларускага насельніцтва. Ведаеце, в успамінах эта радасць таксама прасочваецца, але гэта не тое, пра што адразу хочуць казаць. Радасць сапраўды была, бо міжваенная Польша была аўтарытарнай дзяржавай, якая адносна да нацыянальных меншасцяў праводзіла палітыку нацыянальнага ціску. Беларусы гэта адчувалі. І жыхары заходняй беларусы не адчувалі себя, што гэта іх дзяржава. І хоць, як мы сёння ведаем, 600 тысяч беларусаў у войску польскім сустрэлі пачатак той вайны, змагаліся супраць нямецкай агрэсіі на захадзе, да і супраць савецкай агрэсіі таксама. Так што можна казаць, радасць спачатку была, віталі з кветкамі, але вельмі хутка гэта радасць знікла. І згадую, як людзі казалі, мы чакалі рускіх, чамусьці называлі толькі рускімі гэтых, тыя войскі чакалі рускіх, але гэта аказаліся нейкія не тыя рускія. Звярталі ўвагу на знешні выгляд Чырвонай арміі, які адрозніваўся нават ад польскага войска, якія худыя коні, казалі, што прыехала армія на сабаках. Толькі малыя былі гэтыя коні, гэта выклікала такое вельмі дзіўнае ўражанне, што ведалі, што Савецкі Саюз — это вялікая такая моц ваенная, а то, што ўбачылі, расчароўвала. І галоўнае, канешне, што адразу людзі пра што пачынаюць казаць, это рэпрэсіі. Это адразу рэпрэсіі. І першае, на чым трымалася ўлада першых саветаў, першых, гэта, канешне, гэта был рэпрэсія, гэта быў гвалт.
наогул ацэньваючы вот і размовы людзей, тыя дакументы, з якімі я працаваў, то можна казаць, што эта ўлада першых саветаў, да фактычна і наступных саветаў трымалась на двух рэчах: на рэпрэсіях, на гвалце і на прапагандысцкай хлусні. Вось два галоўных кіта, на чым усё гэта трымалася. І этой прапагандзе людзі спачатку верылі, хоць не ўсе. І мы записывалі такія цікава анекдатычныя амаль што ўспаміны пра то, як вот нейкія салдаты праводзілі таксама прапаганду, казалі, што ў Савецкім Саюзе ўсё ёсць, і у вас усё будзе. А нехта з гэтых вясковых вясёлых дзядзькоў запытаў: а вот памаранчы ёсць в Савецкім Саюзе? На што атрымаў адказ: памаранчы ёсць, у нас на заводах іх робяць у 4 смены. Падобных гісторый, вот вельмі шмат было падобных гісторый. Вось. Ну, але гэта была сапраўды такая не вельмі весёлая ў цэлым гісторыя, таму што рэпрэсіі. Таму што расправы пераважна з польскімі там чыноўнікамі, з леснікамі там. Але раптам аказалася, што вось гэта новая ўлада, яна не абараняе неяк жыццё чалавека. Яна дазваляе гэтыя расправы. Ну і мы ведаем сёння, што 4 дэпартацыі. За 39 по 41 год 4 дэпартацыі, там прыблізна 120 000 чалавек было дэпартавана, пераважна гэта было польскае насельніцтва, але таксама былі беларусы. Прычым это толькі тое, што задакументавана. А многія рэпрэсіі адбываліся без аніякіх дакументаў. Даследуючы біяграфію Романа Скірмонта, я шукаў дакументы пра яго забойства. Яго забілі 7 кастрычніка. Это не першыя дні савецкай улады, калі можна казаць, што яшчэ не была ніякай улады, все могло здарыцца. 7 кастрычніка вот савецкая ўлада уже кантралявала ўсё. Яго забілі. Але ўсе спробы знайсці хоць якую-небудзь згадку у дакументах пра гэта забойства, ніякага следу не засталося. То есть дакументальна ён не вайшоў у нейкія там статыстычныя зборнікі, колькасць. І такіх людзей была вельмі шмат. Вось гэта вельмі важна. Людзей ўразіла і тое, што вось пачынаецца падзел зямлі, адбіраюць зямлю, якая была там у памешчыкаў. І цікава, што вельмі часта беларуская вёска не хацела браць ту зямлю, адмаўлялася. Таму што многія панімалі уже, вот трохі ведалі, можа, гісторыю калектывізацыі. Калі ў свой час бальшавікі таксама далі сялянам зямлю, а потым адабралі ўсё і загналі ў калгас. Гэта таксама не здзіўляла шмат каго. А пераходзячы к дакументам, тут цікавая рэч для мяне наогул была. Видите, вусная гісторыя, ўспаміны людзей, якія перажылі, альбо іх памяць, альбо постпамяць, калі дзеці распавядалі тое, што бацькі распавядалі. Тут можна казаць, што гэта, конечно, такая вельмі суб'ектыўная крыніца. Хоць, дарэчы, кожная гістарычная крыніца з'яўляецца суб'ектыўнай, бо кожны стварае чалавек. Але вось дакументы Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь. Адразу значу, што тыя дакументы, якія мы маем, гэта все урадавыя дакументы. Это афіцыйныя дакументы савецкай улады. Ну, відаць, чытаючы іх, я просто бачу, што яны просто пацвярджаюць правату вось наших рэспандэнтаў, наших вясковых рэспандэнтаў, якія прыгадвалі тыя падзеі. Тое ж самае. Рэпрэсіі, просто яны там, так скажем, хаваюцца пад назвай там барацьба з ворагамі народа, там з ворагамі савецкай улады. Вось гэта ж самая прапагандысцкая хлусня, абсалютная. Дарэчы, для многіх, для значнай часткі грамадства заходняй Беларусі пэўным процверазеннем былі выбары ў народны сход, так званы народны сход. Таму што у Польшы былі свае праблемы з выбарамі. Там таксама, скажем так, дэмакратычных выбараў не было ўжо ў 30-е гады. Вось былі свае фальсіфікацыі і іншыя моманты. Но але то, што адбылося ў заходняй Беларусі, папросту ўражвала ўсіх, таму што там яны не ведалі, за каго яны галасуюць і што будуць рабіць тыя. І тут людзі зразумелі, што ад іх абсалютна ў гэтай уладзе нічога не залежыць. Трэба ісці і галасаваць, інакш проста будуць велізарныя непрыемнасці для іх. Вось гэтыя дакументы сведчаць яшчэ пра адзін вельмі важны момант. Пра пачатак супраціву. Бо расчараванне беларусаў, расчараванне грамадства заходняй Беларусі было пачаткам супраціву савецкай улады. І цікава, пра што звычайна маўчалі сёння, і сёння нічога не гавораць, афіцыйныя беларускія гісторыкі ці беларуская прапаганда. У тых арганізацыях, я знаходзіў склад тых арганізацый антысавецкіх, якіх выкрывала НКВД, вельмі шмат было беларусаў. Яны там давалі нацыянальны склад. Беларусы таксама узняліся за барацьбу за нейкую змену гэтай улады.
Вось. І, ну і сапраўды, калі казаць уже пра 40-41 год, многія чакалі змены ўлады. Нават чакалі, што можа польская ўлада вернецца. Ну, як мы ведаем, ўлада вярнулася, ўлада змянілася у 41 годзе, але прыйшла нямецкая акупацыя. Вось. І можа яшчэ адзін момант я прыгадаю, мне здаецца, он вельмі важны. Вось калі сёння афіцыйна гавораць пра то ўз'яднанне беларускай зямлі. Насамрэч уз'яднання не было. До 1941 года, до нямецкага наступу, нямецкай агрэсіі захоўвалася старая рыжская мяжа, на якой стаялі памежнікі. І каб, напрыклад, з Гародні паехаць у Менск, трэба было аформляць пропуск. Не кожны мог яго аформіць. Вот таксама гэта вельмі цікавы момант. Но з іншага боку, калі казаць, што гэта нямецкі наступ уз'яднаў Беларусь, то гэта ўжо проста будзе нейка казаць, што гэта правакацыя, і так далей. Рэальна гэта мяжа знікла, калі вось у чэрвені 41 года пачаўся нямецкі наступ. Мяжы ўжо не было, бо не было ўжо той чырвонай арміі, не было тых памежнікаў савецкіх, якія там былі. Падсумоўваючы, я б сказаў так, што гэтая падзея з нацыянальнага пункту погляду вельмі важная, канешне. Але калі мы гаворым пра гэта, весь час трэба казаць пра кошт, які беларусы заплацілі за гэта. Бо з польскай дзяржавы аўтарытарнай, дзе яны не былі людзьмі першага гатунку, яны апынуліся папросту у сталінскім гулагу. І ну і тут, калі ведаеце казаць пра нацыянальны аспект, то можна прыгадаць лёс віленчукоў беларускіх. Адзіны беларускі цэнтр, які яшчэ заставаўся, гэта быў Вільні, ён быў разгромлены. Тых, хто не здолеў, не паспеў выехаць у Літву, Антон Луцкевіч, іншыя былі папросту арыштаваныя, зніклі, потым аказалася, што проста загінулі ў савецкіх лагерах. Вось такое, умоўна, вызваленне і зневаленне. Дзякуй вялікі, спадар Алесь, за ваши цікавыя думкі і важныя сэнсы, якія вы падкрэслілі. Калі ласка, запрашаю спадара Віктара высказацца на гэты конт. Дзякую, Алесь, за такі падрабязны аналіз, такі тэрмін кароткі. Я хочу працягнуць дыскусію. Зразумела, каб зразумець сэнс 17 верасня 1939 года і іншыя падзеі у Беларусі, трэба мець на ўвазе падыходы трох такіх асноўных суб'ектаў. Першае, зразумела, гэта гістарычная навука, гэта спроба падысці да складаных пытанняў аб'ектыўна, бесстаронне, аргументавана, пазбавіцца ад эмоцый, розных анты і анты. Тое, што мы сёння спрабуем шукаць крыніцы і так далей. І гэта адна частка. Другая, гэта, зразумела, гэта калектыўная памяць, а пра што вы казалі, гэта калектыўная ці гістарычная, ці сацыяльная памяць. Гэта тое, што ведаюць, што думаюць сведкі падзей, простыя сведкі, у такой сукупнасці масавай сваёй, як яны ацэньваюць падзеі, сведкі, таксама іх нашчадкі, якімі яны чулі ўжо не з афіцыйных нейкіх крыніц. Канешне, гэта з'ява вельмі супярэчлівыя, бо розныя людзі з розных сацыяльных пластоў, рознай нацыянальнасці, ідэнтычнасці, яны могуць інтэрпрэтаваць падзеі па-рознаму. Ну і ёсць таксама гістарычная палітыка дзяржавы. І мы звычайна звязваем гістарычную палітыку з аўтарытарнымі рэжымамі, бо тыя, якія хочуць выкарыстаць гісторыю ў сваіх сучасных мэтах, знайсці ў гістарычных падзей нешта, каб падтрымаць сваю сучасную знешнюю, унутраную палітыку. Але гістарычная памяць ёсць і ў дэмакратычных краінах, але гэта таксама вельмі такая дыскутыйнае пытанне і не для сёння. Але ўвогуле яна існуе. Вось гэта тры суб'екты. І мне здаецца, конечно, калектыўная памяць, гістарычная памяць – гэта надзейная такая крыніца, бо яна дае шмат уражанняў, апісвае сітуацыю,
і вы гэтым займались прафесійна. Ну, я ў свой час у савецкай падчас навучання ў універсітэце пасля меў магчымасць таксама размаўляць са сведкамі, бо мае бацькі яны з заходняй Беларусі, праваслаўныя сяляне, але вось яны жылі як бы пад панскай Польшай, як тады казалі. І вось мой бацька, ён заставіў такі успамін свой, вось свае ўражанні, і не ўспамін, ён быў хлопчыкам маленькім, але вось што ён напісаў у 97-м годзе. І я вось перад сённяшняй сустрэчай я зноў перачытаў гэты урывак з яго ўспамінаў. Вось і дазвольце, каб я, можа, прачытаю гэты ўспаміны, бо гэта для мяне вось як бы вось тая крыніца, якой я поўнасцю давяраю. Ён жыў на мяжы на Двіне, там, дзе, ведаеце, праходзіла дзяржаўная мяжа. Ён на левым беразе Двіны, а потым пераехаў праз некалькі кіламетраў праз Двіну, і там ужо вёска Сары ёсць такая на поўначы Беларусі, і вось ён такі ўражанні. Я просто зачытаю, я думаю, што яны яскрава нам даюць вось такі адказ. І ён падымае вось такую тэму, якая існавала. Вось ці было гэта адзінства, хтось кажа, было, а якія былі супярэчнасці. І вось ён быў беларусам, і зразумела, ён заўсёды як бы гэта вельмі цаніў. Вось што ён піша. Выхадцаў заходняй Беларусі тут называлі пшэкамі. Маецца на ўвазе ўсходняя Беларусь. Відаць, пад уздзеяннем даваеннай прапаганды ўсходнія беларусы лічылі сваіх заходніх суайчыннікаў ворагамі савецкага народа, дрэннымі і прагнымі людзьмі, прыхільнікамі капіталізму. Ужо значна пазней крыўда маладосці з гэтай нагоды прайшла. Дзякуй Богу, што нашы дзяды і бацькі не спазналі голаду і холаду, даваенных чорных варанкоў, якія начамі забіралі ні ў чым не вінаватых людзей. Віной для арэшту часта было толькі тое, што людзі і іх сем'і напружана працавалі і мелі добры ўраджай. Людзі баяліся сказаць дрэннае слова аб савецкай уладзе і калектывізацыі. Сёння нават і смешна ўспамінаць, што калгаснікам, якія працавалі на ўсходнім беразе Двіны, было забаронена глядзець у бок супрацьлеглага берага. Калгаснікі адварочваліся ад Двіны спіной у час перакуру. З нашага боку сяляне віталі сваіх землякоў-таварышаў, але адказу не было. Аднак не хацелася б мне абараняць жыццё ў заходняй Беларусі да 1939 года. Прыходзіла ў заняпад беларуская мова. Рознымі спосабамі метамі з праваслаўя вербавалі ў каталіцызм. Але нашы продкі засталіся верныя сваёй веры, мове, культуры, звычаям. Іх і нас, іх нашчадкаў, няма ў чым папракнуць. Вось я зачытаў гэта як і памяць аб сваім бацьку, але вось гэта таксама і думка чалавека, які зразумела, вось меў свае адносіны. Таму, конечно, калі мы кажам вось пра 17 верасня 1939 года, была вельмі важная падзея ў гісторыі Беларусі, якая мела кароткатэрміновыя і доўгатэрміновыя свае наступствы. Аднім з гэтых наступстваў з'яўлялася пашырэнне, фарміраванне, пашырэнне тэрыторыі Беларусі, якая стала незалежнай дзяржавай у 90-е гады Рэспублікай Беларусь. І мы ведаем, і гэта сёння такі тэза, якую ніхто не будзе аспрэчваць, што сёння нашы міжнародныя межы, граніцы, яны сусветна прызнаны, яны прызналі, спадзяюсь, прызнаны нашымі суседзямі, і, спадзяюсь, гэта навечна і так і будзе. Таму дзякуй, вось, Алесь, дзякуй, Ірына, працягваем дыскусію далей. Дзякуй вялікі, шановны гаспадар Віктар. Калі ласка, па аспекце праблемы грамадзянскага насельніцтва гаспадарыня Лідзія хацелі б высказацца. Thank you, Irina. It was really interesting to
Дякую, вялікі, Ірина. Вельмі цікава было пачуць згадкі асабістай гісторыі, але у тым, што калі мы кажам пра згадкі пра 17 верасня і з польскай перспектывы, я хацела паглядзець на гэта з больш шырокага рэгіянальнага ўсходнееўрапейскага гледзяшча і ў больш шырокіх рамках нават агульнаеўрапейскай памяці цывільнага насельніцтва. Першае, гэта тое, што тычыцца памяці пра сталінізм і яго сувязі з нацызмам, двух асноўных негатыўных спадчынаў пунктаў адліку ў Еўропе 20 стагоддзя. Асабліва для дзяржаваў, якія далучыліся да еўразвязу ў сярэдзіне 2000-х, і яны паспрабавалі сваю гістарычную спадчыну таксама інтэграваць у агульны еўрапейскі канон памяці. І другі момант тычыцца такого цывільнага аспекту савецкага ўварвання 17 верасня, асабліва наступнага прымусовага перамяшчэння насельніцтва. І гэты аспект памяці зноў узнік уздоўж беларуска-польскай мяжы, дзе з 21 года людзі, якія мігруюць з так званага глобальнага поўдня, падлягаюць практыцы памежнага гвалту, выціскання, выштурхоўвання, стрымлівання, што ў пэўнай ступені адлюстроўвае досвед мясцовага насельніцтва, перамешчанага ў 39 годзе. То першы пункт. Што за першы пункт? 17 верасня. Тое, што мы абмяркоўваем, калі Ріббентроп, гэта вынік ранейшай даты, 23 жніўня, калі Ріббентроп і Молатаў сустрэліся ў Маскве і дамовіліся аб сферах уплыву, і быў сакрэтны пратакол, які яны падпісалі, адзначаў Хаўрус, які застаецца нязручным па сённяшні дзень. Ён кідае выклік як сучаснаму расійскаму наратыву, які ў значнай ступені адмаўляе савецкую суадказнасць за пачатак вайны, так і некаторым поглядам па-за межамі Расіі, які лічыць, што СССР, у пэўную чаргу, гледзячы заходніх саюзнікаў, дапамог перамагчы гітлераўскі фашызм. Перамога, за якую савецкія грамадзяне сапраўды заплацілі велізарную цану сваёй крывёй. То бок, да сённяшняга часу, нягледзячы на негатыўны ўплыў паўнамаштабнага расійскага ўварвання ў Украіну ў 22 годы, такі мяккі погляд на Расію і яе заслугі ў стрымліванні нацызму ўсё яшчэ дамінуе сярод асабліва заходнееўрапейскіх левых. Калі ўсходнееўрапейскія палітычныя дзеячы, асабліва пасля 89 года і падчас працэсу далучэння да развязу, ўсё яшчэ змагаліся са спадчынай камунізму, сталінізму і імкнуліся інтэграваць зачынства сталінскага рэжыму ў больш шырокую канцэпцыю еўрапейскай памяці, і іхныя заходнія калегі неадназначна на гэта рэагавалі. Гэта быў час, калі памяць пра Галакост са спазненнем і не цалкам кансалідавалася так, як маральны гістарычны эпіцэнтр гвалтоўнага 20 стагоддзя в Еўропе. Чакалася, што усходнееўрапейцы, так бы мовіць, далучацца да агульнага праекту пра вырашэнне крыўдаў, учыненых супраць габрэйскага насельніцтва, і што яны не будуць падкрэсліваць свае ўласныя ахвяры пакуты, бо баялася, што гэта будзе падсілкоўваць нацыяналістычныя наратывы, настроі, і што гэта можа паставіць пад пытанне еўрапейскі інтэграцыйны праект, які імкнуўся гэта пакінуць у мінулым. То бок такая ахвярнасць і пакуты такія ў бок крышку адсочвалі. У адрозненне ад Нямецчыны, якая задавала такі тон, ім бракавала ўпэўненасці, задавала тон у гэтым такой еўрапейскай гістарычнай памяці, каб засяроджвацца на сваёй віне. Яны адчувалі той факт, што той, што рэгіён перажыў дзве, а не адну сур'ёзныя траўмы, як нацысцкую, так і савецкую, якія прывялі да шматлікіх і не абавязкова прызнаных ахвяраў, такія як Улідзіцы, Катыні альбо Курапаты. То бок, еўрапейскія інстытуцыі ў Брусэлі сталі такім ключавым полем бітвы для такой дыскусіі. Усходнееўрапейцы ўсё больш адчувалі, што заходнееўрапейцы, якія не ведалі, не спазналі досвед савецкага камунізму, трывілізавалі і не ўспрымалі гістарычныя погляды. І ў свой жа час усходнееўрапейцы шукалі сімвалічную супрацьвагу памяці пра Галакост, сканцэнтраваны на Асвенцыме. І яны знайшлі
і яны знайшлі гэта ў ГУЛАГу. Іх намаганне да аднаго сімвалічнага дасягнення. У 2008 годзе Еўразвяз абвясціў 23 жніўня гадавіну пакту Молатава-Ріббентропа, які папярэднічаў уварванню ў Польшу 1 верасня і 17 верасня днём памяці ахвяраў таталітарызму. Але праз больш чым 15 гадоў пасля гэтага стала відавочна, што гэты жэст мала што зрабіў для сапраўднага пераадолення разрыву у памяці паміж усходам і захадам Еўропы. Мы, відавочна, такая палітызацыя гісторыі ў польскім кантэксце, яна ўплывае на гэта таксама, напрыклад, у Польшчы мы можам пабачым. Відавочна, што адсутнасць прызнання заходнееўрапейцамі такіх датаў, як 17 верасня, безумоўна спрыяла такому непрадбачанаму эфекту, абарончаму і ў значнай ступені некрытычнаму падыходу да мінулага ў усходняй Еўропы, якая адчувала, што бракавала гістарычнага прызнання, узаемнага прызнання. То бок палітыка памяці, якая, так бы мовіць, звяртала увагу на рэгіёны, казала пра пакуты, асабліва пра гвалт, які быў учынены нават мясцовым насельніцтвам супраць габрэяў і іншых меншасцяў, яны заставаліся нібыта ў баку. І наадварот, тое насельніцтва, якое перажыло, так бы мовіць, нацысцкай і савецкай агрэсіі, яно не заважалася. Такім чынам, такая з заходняга боку, то бок нібыта добрыя намеры былі будаваць добрыя стасункі з Расіяй, і таму яны вось гэтую драму не хацелі прызнаваць. І гэта пакінула ўсё ж такі разрыў паміж усходнееўрапейцамі і заходнееўрапейцамі. І такім чынам 17 вераснямі гэта адзін з найбольш яскравых прыкладаў няўдалага збліжэння памяці, палітыкі памяці паміж усходам і захадам Еўропы. Гэта такая гадавіна, якая застаецца практычна невядомай па-за межам Беларусі, Польшы, Літвы і Украіны. Але гэта дата не толькі напамін пра савецкае ўварванне, якое ў той час успрымаецца як удар у спіну, і што відавочна глыбока бянтэжыла і дэзарыентавала мясцовае насельніцтва. Але гэта гадавіна год за годам у Польшы становіцца на тое, што мы толькі адзіныя пра гэта ўздыхаем. І вось гэта то, што адбылося, гэта відавочна, што і гістарычна гэта не было першае адзінае парушэнне у ўсходняй мяжы Польшчы, і як вось тое, што адбылося 10 верасня, гэта ўварванне беспілотнікаў, гэта таксама, хутчэй за ўсё, будзе не апошнім. І таксама гэта звязана з польскага гледзяшча, калі мы кажам пра напружаныя сітуацыі на мяжы з Беларусю і з Украінай. У такім шырокім кантэксце гэта мае ў нечым штосьці падобныя контуры да таго, што былі ўпершыню падаваныя пасля верасня 1939 года. Гэта ўспамін пра 17 верасня выклікае не адну, а дзве гістарычныя падзеі. Гэта трэба сапраўды вяртацца да геаграфіі. Першае, калі казаць строга храналагічна, лясы і рэкі, якія ўтвараюць сёння мяжу паміж Беларусю і Польшай, ну і навакольныя лугі і палі, зноў сталі месцам, дзе блакуюцца уцекачы, мігранты, іх выштурхоўваюць, і гэта становіцца таго нібыта нічыйная зямля. І гэта было на ранніх пачатках, на ранніх стадыях міграцыйнага крызісу. А сярэдзіне 21 года мігранты, якіх адмыслова туды запрашалі, накіроўваліся ў гэтую зону, адціскаліся, выштурхаліся, і яны былі ў пэўнай юрыдычнай невызначанасці. Яны сталіся, так бы мовіць, зброяй у так званай гібриднай вайны, і дзесяткі з іх прапалі без вестак альбо памерлі на гэтым памежы.
І гэта іх такая ж самая сітуацыя нагадвае восень 39-го года, калі таксама калі адбывалася савецкае ўварванне, і гэта тады геаграфічны калідор станавіўся смяротна небяспечным вузным месцам для мірных жыхароў, якія уцякалі як ад нацысцкіх і савецкіх наступаў. Тады уцекачы, асабліва габрэі, спрабавалі перасякчы дэмаркацыйную лінію, так, і многія былі вернутыя назад. І восенню, і таксама гэта тычылася не толькі польскіх яўрэяў, але таксама і палякаў, якія цякалі ад савецкіх дэпартацый в іншы бок і ішлі ў нямецкую зону. То бок сённяшнія падзеі маюць іншы маштаб відавочна, адбываецца пры іншых палітычных акалічнасцях, але вось гэта дынаміка такіх блакадаў, выштурханняў, смерці сапраўды вельмі дзіўна. То бок, што было 17 верасня пасля 17-39 года, гэта відавочная дэстабілізацыя, і тое, што адбываецца зараз, так, але Польша сёння мае пэўныя гарантыі ўжо. І апошняе, яшчэ іншы феномен, які звязаны з 17 верасня, гэта сённяшні феномен расійскага ўварвання ва ўкраіну. І гэта ўварванне адкрывае такія міжпакаленчыя сувязі і раны. І таксама гэтае ўварванне вяртае да ўвагі пытання ўвогуле гістарычнага стану гэтых земляў. То бок гэта не толькі паўночная частка, так бы мовіць, мяжы з Беларусю, сённяшняй польскай, але паўднёвая частка таксама Перамысль і так далей. То бок гэта становіцца месцам масавага перамяшчэння людзей. То бок такія рухі праз усходнюю польскую мяжу нагадваюць нам пра спадчыну верасня 39-го года. То бок, што гэта яшчэ не закрыты раздзел. То бок польскія межы вызначаюцца, так бы мовіць, і гуманітарнымі, і палітычнымі рэчамі, і вось такое перамяшчэнне людзей паказвае, што гісторыя мяняецца. І то бок гэта сапраўды вельмі цікава паглядзець на гэты феномен зараз. Дзякую, вялікі спадарня Лідзія. Вы закранулі такі вельмі шырокі спектр пытанняў, не толькі адносна праблем грамадзянскага насельніцтва ў 39 годзе, але і праблемы трактовак гэтых падзеяў у сучаснай палітыцы і палітыцы памяці. І я б хацела тут удакладніць яшчэ раз у спадарні Лідзіі ці у спадарні Сільвіі пра менавіта трактоўку ў рэчышчы польскай гістарычнай навукі адносінаў да гэтых падзеяў. І вось тая праблема недапрацаванасці, недакладнай, недастатковай прапрацаванасці памяці пра 17 верасня 39 года менавіта з боку ўсходняй і цэнтральнай Еўропы. На чыіх плечах у першую чаргу ляжыць гэтая адказнасць, непрапрацаванасць гісторыкамі, ці тое, што гісторыкаў і навуку не пачулі ўлады, не пачулі палітыкі, і ніяк гэта не спалучылася ў палітыцы памяці. Калі ласка, спадарня Лідзія ці спадарня Сільвія, што б вы маглі сказаць пра гэта? Дякую. Я хотела бы додать. Я похожу з Беластока, горада, які граў важную ролю у падзеях пасля савецкай агрэсіі супраць Польшы верасні 39 года, калі Чырвоная армія акупавала ўсходнія тэрыторыі другой Рэчы Паспалітай. Паміж 28 і 30 кастрычніка Беласток быў інкарпараваны, і там праходзіць так званы народны сход.
І то бок Беласток нават стаў часовай сталіцай гэтых тэрыторыяў, то бок з Беластока пачаўся працэс інкарпорацыі гэтых земляў. Там праходзіў так званы народны сход заходняй Беларусі. Менавіта там афіцыйна было прынята рашэнне аб аб'яднанні з Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікай. І гэты працэс завяршыўся 2 лістапада 1939 года. Мы можам толькі сабе уявіць, што для многіх сем'яў, для польскіх, беларускіх сем'яў, гэта азначала вельмі гвалтоўную, рэзкую змену ўлады. Гэта знікненне звычайных інстытуцый, пасля гэтага рэпрэсіі, арышты, канфіскацыі і дэпартацыі. Відавочна, палякаў найперш, але і беларусаў. Іх разам дэпартавалі ўнутр савецкай Расіі. У паўсядзённым жыцці гэта прыводзіла да страты працы, да атмасферы страху, да распаду мясцовых супольнасцяў і да вымушаных міграцыяў. Польскія гісторыкі падкрэсліваюць, што гэтыя падзеі нельга разумець толькі як чыста ваенныя акты, а хутчэй як палітычны і сацыяльны працэс. Савецкія ўлады вялі новыя адміністрацыйныя структуры і праводзілі іншую нацыянальную палітыку, і якая ўвогуле глыбока змяніла і школы, і культуру, і адносіны паміж суседзямі. З майго асабістага гледзяшча, як чалавека з Беластоку, як асоба, якая належыць да музея памяці пра Сібір, гэта сапраўды з чалавечага гледзяшча азначала разбурэнне сем'яў і вельмі шмат. Гэта не абстрактная гісторыя, гэта рэальная памяць пра рэальныя чалавечыя лёсы, дэпартаваныя сем'і, знішчаныя супольнасці, ахвяры рэпрэсіяў. У нашым музеі мы імкнемся не толькі асудзіць, але і задакументаваць, пакуць і зразумець палітычныя механізмы, якія іх выклікалі. Часам мы адчуваем, што мы адчуваем тыя эмоцыі людзей і памяць людзей. У Польшы наратыў пра 17 верасня вельмі адназначны. Гэта савецкае ўварванне, гэта акт агрэсіі і як вынік сакрэтнага пратаколу пакту Молотава-Ріббентропа. І ён прывёў да анексіі, да рэпрэсіяў і да дэпартацыі. І польскія навуковыя даследаванні і людская памяць падкрэслівае гэту сувязь паміж змовай двух таталітарных рэжымаў і трагічнымі наступствамі для жыхароў рэгіёну. Я памятаю, як у адным часопісе, в адным артыкуле наш польскі гісторык Войцех Матэрскі сцвярджаў, што пакт 1939 году быў не абарончым, а быў наступальным пагадненнем, якое падрыхтавала, можна так сказаць, падзел тэрыторыяў ці падзел здабычы ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Відавочна, як жыхарка Беластока, я ведаю, што чалавечая гісторыя такая нюансаваная. То бок у нашым горадзе беларуская і польская культуры суіснавалі, і інтэрпрэтацыі фармуюцца не толькі вялікай палітыкай, але канкрэтнай гісторыяй сем'яў, суседзяў, супольнасцю. То бок мы жылі з беларусамі на гэтых тэрыторыях разам. І у Беластоку ёсць вялікая супольнасць беларусаў, зараз ёсць ужо і украінцы, і мы мусім думаць пра аспекты 17 верасня з гэтага гледзяшча. Як мы можам і разам інтэрпрэтаваць гэты факт дзеля суіснавання ў сённяшнія дні? Дякую, Великий Спадарня. Сильвия, коли ласка, Олесь Федорович. Я хотел бы некалькі слов сказаць про такі польскі аспект, можа, в тых вусных успамінах, які я записываў. Ніколі практычна не было нейкіх, у людзей не было памяці нейкага зла на паляку, нейкага было незадавальненне. Вось, і калі аднойчы я запытаў просто словамі уже савецкай прапаганды, от гавораць, што вас вызвалілі з панскага ярма.
Жанчына долго не могла понять, с чего, что это такое, ну, что это за панское ярмо, что это такое, не могла попросту зразуметь. Но в тых падзеях 39-го года была такая и темная сторонка, сказал бы, белорусской истории. Это удел белорусов у расправах с поляками. Это датычыць не толькі зімянства, часткова там інтэлігенцыі. Нават на Палесе былі страшныя гісторыі, калі забівалі просто бежанцаў забівалі. Забівалі і рабавалі польскіх бежанцаў. І на Градзеншчыне такое было. Ну але вот апроч гэтага вельмі шмат прыкладаў, калі просто беларусы дапамагалі, ратавалі палякаў. Так под Гародняй, я не памятаю, не згадаю зараз эту вёску, дзе просто шла расправа з асаднікамі, вяскоўцы схавалі сем'і асаднікаў, не далі папросту расправіцца з імі. Там зараз стаіць помнік, невялічкі помнік, тых, хто выжыў, помнік падзякі беларусам, які ратавалі. У той гісторыі было ўсё перамешана, было шмат крыві. Але было пэўнае такое, не скажу, што гэта было братэрства, але папросту была звычайная чалавечае спачуванне і імкненне дапамагчы людзям. Ну, вот эта гісторыя са Скірмунтам, якая мяне найбольш узрушыла ў свой час, і сяляне забілі Скірмунта там былі. Але потым я зразумеў, што значыць сяляне забілі. Это папросту НКВД, калі прыйшло на гэтыя землі, калі саветы прыйшлі, зразумелі, навошта самім забіваць. Заўсёды можна знайсці тых, хто будзе страляць замест нас. І тое ж самае з забойствам Скірмута стаялі афіцеры, камісары НКВД, якія былі тады у той вёсцы ў Парыжы. Ну, пра гэта калі думаеш, то думаеш пра тое, што беларусы стралялі проста сваю будучыню. І в гэтым таксама трагедыя таго 17 верасня 1939 года. Дякую, Олесь Федорович, калі ласка, спадар Віктор. Thank you. Дзякуй. Ну, я хацеў бы таксама працягнуць гэтую думку, што, конечно, гістарычныя падзеі, асабліва войны, ці такія драматычныя, трагічныя падзеі, з імі вельмі асцярожна трэба і сучасным уладам да іх адносіцца, бо яны неадназначныя падзеі, бо, як Алей сказаў, што там і шмат крыві, шмат было агрэсіі, і зразумела, там не трэба, і каб вырашыць, і зноў жа, ці з'яўляецца гэта падзея там аб'ектыўна толькі пазітыўнай, ну вось трэба, каб і калектыўная памяць на гэта працавала, і гістарычная навука. І калі ёсць нейкія супярэчнасці, то зразумела, не трэба чапаць гістарычнай падзеі, асабліва войны, нават і перамогі ваеннай, бо там шмат ёсць чаго. І, конечно, калі мы кажам пра... І таму гісторыкі, яны знойдуць шмат дэталей, шмат дробязей, якія маюць вялікае значэнне ў гісторыі. Бо гісторыя гэта не такая прамалінейная рэч, дзе там адны там 100%, 100% пазітыўныя, другія там толькі негатыўныя, толькі чорнае-белае. Зразумела, гісторыя яна ці шэрая, ці каляровая, як вам будзе лягчэй. Напрыклад, вось я ўжо казаў, што гэта падзея мела наступствы. Кароткатэрміновыя і доўгатэрміновыя. І, зразумела, гэтыя наступствы былі негатыўныя, і былі зразумелыя некаторыя, можа, як я кажу, што у будучыні гэта як бы сыграла на карысць нашай Беларусі. Вось, і тут далі, дзе я хацеў бы звярнуцца, яна сказала, што гэты падзеі менш цікавыя. Мы не будзем тут спрачацца, але вось наконт Літвы, мне здаецца, яны ведаюць гэту падзеі і ведаюць гісторыю, бо у іх таксама адбыліся змены і тэрытарыяльныя, бо яны атрымалі Віленскі край з Вільнюсам. Это таксама такая частка іх гісторыі. Зразумела, яны ацэнююць як супярэчную дату. Сёння у нас няма сярод нас прадстаўнікоў Літвы, але вось гэта такі прыклад, як больш уважліва адносіна да такіх супярэчных падзей. І па-другое, вось таксама і Сільвія казала, што вось яна з Беластока, і мы зноў жа павінны казаць, што межы, беларускія межы сучасныя, яны фарміраваліся нават не падчас, вось будучы межы Беларусі фарміраваліся не падчас падзей вераснёўскіх 39-го года, за якімі была вайна, а потым ужо ў дамовах паміж
СССР і Польскай Народнай Рэспублікай, ну, Польшай ўжо. І таму гэта таксама, зноў жа, гэта не дробязі, але гэта, ну, вось, гэта патрэбна ведаць і дыскутаваць. Таму, зноў жа, такі штрых да гісторыі 39-го года. Дякую. Дзякуй, спадар Віктор. Калі ласка, спадарня Лідія, вы хацелі штосьці тут адказаць ці удакладніць? Sure. Thank you very much, Дякую велькі, Victor, for the Віктор, question and за питання also for your і early за intervention. і за I think ваш that you are very right виступ. by Ви saying, by маєте noticing рацію, that there are звертаючися also Eastern до European того, countries that belong що to EU and trying що to серед push усходньоєвропейських memory країн, які discourse долучилися there. до They are Єврозв'язу also і out of спробували resolve впливати на таку problems and європейську conflict. історичну It's політику, not вони only так the само situation between вирішили Poland and ситуацію. Lithuania, Це не тільки but ситуація also поміж Польщею і Литвою, more to the south. але більш на But південь так when само they є. were entering the EU for the Але first коли time, вони they saw долучалися that до maybe they Єврозв'язу, had more in common that магчыма, у іх яны адчувалі, што іх ёсць больш чаго because супольнага, on a larger чым scale, адрознага. the Больш bigger у stake шырокім of the state was to кантэксце become truly іхні European выклік by быў стаць цалкам decolonize еўрапейскімі, сапраўды country, еўрапейскімі, the каб was the EU каб memory discourse and каб also і далучыцца, каб не on супраціўляцца the такому not агульнаеўрапейскаму maybe the same развязаўскаму level, not the дыскурсу. same level as Гэта, before, магчыма, but было to не take на the тым жа memory самым from the узроўні. times of Але яны war хацелі дадаць always гэтую the памяць symbol пра камуністычныя next злачынствы. to the memory Не на of такім, можа быць, у Nazis маштабе, and як Hitler. злачынствы Of course, this Голакосту, is a але very important point. для іх было вельмі Victor, важна. you also mentioned that Віктор, вы this таксама 17th згадалі, or September што 1939 in general што both 17 short and верасня і long-term consequences. I think this is 39 also a год very меў important point. кароткатэрміновыя і доўгатэрміновыя Also наступствы. recall that the І displacement, which і took я place хацела б in нагадаць, што 1939 таксама and перасяленні, mentioned дэпартацыі, that якія адбыліся did пасля not end 39 with года, the war, right? не It was скончыліся з ended вайной. with the Great Яны War years працягваліся. І and пасля through вайны, forceful другой religious сусветнай changes вайны, and state былі абмены resettlements after насельніцтвам 1945. пасля So 45 various года. ethnic people were То бок expelled from людзі redrawn Polish рознага territory. этнічнага White Poles were паходжання also былі relocated northward дэпартаваныя з польскіх рэгіёнаў і таксама і палякі, значыць, на тэрыторыі Польшы на захады, таксама Савецкага Саюза ёсць насельніцтва нямецкае, якое дэпартавалася ў Нямецчыну. І гэта прывяло да разбаўлення таких шмат, можна сказаць, векавых, спрадвечных, міжкультурных і шмат лінгвістычных сувязяў у рэгіёне. Тых повязяў, якія існавалі паміж украінцамі, палякамі, габрэямі, альбо паміж татарамі, палякамі, беларусамі і так далей. То бок гэта азначае, што розныя саматоеснасці і традыцыі такія сапраўды разбураліся, і шмат такіх традыцыяў знішчаліся, і такое вынішчэнне такіх рэчаў, якія існавалі стагоддзямі, мела такія наступствы не проста гэта не толькі проста як вынік вайсковага варвання, але гэта пытанне разрыву ўсіх гэтых шматлікіх сувязяў таксама трэба гэта ўлічваць. Я хотела бы отказать Виктору. Я не казала, что межи бы вызначили у 1939 году. Я казала, что гэты нацыянальны сход беларусаў адбыўся у Беластоку. Відавочна, што межы былі потым вызначаны пасля 45 года, в 45 годзе. Дзякуй, вялікі калегі. Відавочна, што інтэрпрэтацыя польская і беларуская, яны адрозніваюцца і не толькі з-за таго, што розная сітуацыя і ў гістарычнай навуцы, і ў палітыцы ў Беларусі, і ў Польшчы, але і таму, што ўсё ж такі былі на розных месцах Беларусі, Польшчы ў гэтых падзеях. І вось я б хацела звярнуцца да інтэрпрэтацыі з беларускага боку гэтых падзей, як у гістарычным рэчышчы, так і з боку
палітыкі памяці сучаснай. Як вядома, з 21 года то улады Беларусі абвясцілі гэты дзень 17 верасня днём народнага адзінства. Як, на ваш погляд, наколькі гэта можа хоць з якім дапушчэннем лічыцца святам, і якія шансы да укаранення ідэі пра тое, што гэта свята у свядомасці народа? Калі ласка, спадар Алесь, хацела б вас папрасіць адказаць. Дякую, Ирина. Ну, калі я думал про гэты дзень, про его абвяшчэнне, то, на мою думку, в итоге гэтага абвяшчэння, рашэння установіць дзень народнага адзінства у падзеях, палітычных падзеях 2020 года ў Беларусі. Калі была спроба такой дэмакратычнай рэвалюцыі годнасці ў Беларусі, якая была задушана, і з боку Польшчы была падтрымка гэтых дэмакратычных сіл у Беларусі. Была і застаецца гэтая падтрымка. І думаю, просто вот гэты дзень у задуме тых, хто яго уводзіў, была просто яшчэ адна спроба ператварыць Польшу ў ворага нумар 1 Беларусі. І тую палітыку, якую праводзіла дачыненне да беларусаў урады другой Рэчы Паспалітай ў міжваенны час, ускласці за адказнасць на яе на сённяшнюю Польшу, якая не мае да гэтага ніякага дачынення. Вось гэта важная рэч. І з дапамогай папросту фальсіфікацыі, трэба адкрыта казаць, што гэта фальсіфікацыя гісторыі. Казаць пра нейкае народнае адзінства не выпадае, уже казаў, што нават тэхнічна яго не было, бо захавалася старая мяжа. Не было гэтага адзінства. Это было просто беларусы ўз'ядналіся ў сталінскім лагеры, фактычна. Вось і ўсё. І тут яшчэ, можа, такі момант варта было б адзначыць, што сучасная прапаганда, она імкнецца ператварыць вось эту падзею у такі сталінска-савецкі падарунак беларусам. Пры гэтым абсалютна ігнаруецца тое, што нацыянальныя працэсы былі, нацыянальны рух Беларусі, беларускі нацыянальны рух заходняй Беларусі імкнуўся да гэтага. Практычна ў міжваенны час не было аніводнай беларускай палітычнай партыі, якая б не выступала за ўз'яднанне беларускай зямлі. Але не так, як это все атрымалася, не так, як все гэта было потым у 1939 годзе. І ў гэтым абвяшчэнні гэтага свята, так званага, я яшчэ бачу акт рэпрэсій супраць беларускай гістарычнай навукі. Таму што пасля таго, як это было все абвешчана, зараз вельмі цяжка беларускаму гісторыку, які знаходіцца ў Менску, там у Гародні, там у Гомелі, вось выказваць нейкую іншую думку. Это можна, конечно, зрабіць, но гэта значыць, ты просто рызыкуеш страціць працу, но ў перспектыве страціць і сваю краіну, сваю айчыну страціць. Ці будзе гэта нейкім, думаю, што нейкія палітычныя перамены абсалютна перакрэсцяць все гэта, і людзі забудуцца пра гэты дзень. Я просто яшчэ апошняе прыгадаю, вось я калісьці меня вельмі цікавіла навогул гэты дзень, як яго святкуюць, і гэта была, здаецца, 2014 год, 75-я гадавіна, круглая дата, юбілейная дата так званага ўз'яднання Беларусі. Я спецыяльна в той дзень пайшоў у кіоск, скупіў усе газеты, якія там былі афіцыйныя. Я не нашоў у газетах ні адной згадкі просто пра 17 верасня. То есть у гэты дзень, у 75-ю гадавіну, ні адна дзяржаўная газета не напісала нічога. Я пачаў шукаць у інтэрнэце. Я знайшоў толькі нейкую там драгічынскі веснік, лакальную рэгіянальную газету, якая вот нешта змясціла. Зайшоў на старонку адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь і знайшоў там віншаванне яго таджыкскага калегу там з нейкім юбілеем. Там ні слова не было пра гэта. То есть гэтая падзея, фактычна, она уже так з памяці пачала зыходзіць. І штучна зараз актуалізавалі толькі з адной мэтай – зрабіць з Польшчы ворага нумар 1 Беларусі. Дякую, Лесь. Я працягну. Я таксама успамінаю вось савецкі час, як я быў студэнтам гістарычнага факультэта і як мы вывучалі гэту падзею. Амаль ніяк, наколькі я памятаю. Бо выкладчыкі, яны не хацелі, па-першае, можа, уздымаць пытанні, бо студэнты, хаця гэта быў савецкі час, але ўсё роўно студэнты маглі задаць пытанне, а як так атрымалася, што немцы там
беларусы, Чырвоная армія 17 верасня рушылася на захад, і там з немцамі нешта ніякіх, все было нормально там, і тады яны баяліся, бо студэнты маглі задаваць кантэкст. Які быў кантэкст, які вось пакт Молатава-Ріббентропа, пра сакрэтныя дамовы, гэты пратаколы зразумела ніхто там і не казаў, і нават пра дагавор о сяброўстве і граніцах 28 верасня ўвогуле таксама не ўспаміналі, бо ну, тады гісторыкі афіцыйныя, якія працавалі, яны разумелі, што тут шмат чаго ёсць такога непрыемнага і што не трэба пра гэта казаць, каб не атрымаць дадатковыя пытанні. Ну, па-другое, так, і па-другое, канешне, тады не было такога знешнепалітычнай цікавасці да гэтага, бо Польская Народная Рэспубліка была краінай-сацэлітам, з якой былі добрыя адносіны, і, зразумела, не было жадання там гэта ўсё крыху педаліраваць там гэтыя пытанні, бо яна не мела, тады гэта гістарычная праблема важная, яна не мела такого значення для знешнепалітычнага вектара Савецкага Саюза. Ну і трэцяе, зразумела, жылі шмат сведкаў, людзей, якія ўсё ведалі гэта, супярэчліва ведалі. Ну, яны ведалі, але былі розныя падыходы, і мы ведаем, што былі хтосьці за, хтосьці супраць, як і вы казалі, што там гэта ўсё усякае там было, і былі тыя, хто і там і забіваў людзей, і так далей. Ну, і былі розныя, і тыя, хто былі ахвяры гэтых высылак, сібіракі, і там іншыя былі тыя, хто гэта на іх пісаў даносы і таксама удзельнічаў у гэтым працэсе. Таму гэтага так не было, і нават я быў такі, ну, не шмат кіно было, мастацкае кіно, але вось быў такі «Чырвонае лісце», корж саблі, на які ў 58 годзе быў зняты пра Сергея Восевіча Прытыцка, ну, вядомы дзеяч вось гэтай заходняй Беларусі, які вёска, якая дзе жыў, ён зноў жа на Беласточчыне жыў. Вось. Але я не памятаю, чтоб на кіно гэта там збіралі студэнтаў там, і каб усе праглядзелі, вось якія дрэнныя там былі палякі да 39-го года. Ну, як гэта рабілася, вы ведаеце, там быў зняты такі кіно на тым беразе, здаецца, і там была цэлая кампанія, каб усе паглядзелі, але мне здаецца, гэта не атрымала такой падтрымкі па каментарям, хаця я не буду казаць за ўсіх. Ось, як гэта паўплывае на сітуацыю, з моладзю асабліва ў школе, ну, паўплывае, але сёння другі час, ёсць інтэрнэт, ёсць дакладныя і цікавыя публікацыі, якія можна чытаць праз інтэрнэт. Ось, таму я думаю, што людзі могуць сёння атрымаць аб'ектыўную інфармацыю з розных бакоў, зразумела. Ось, і таму гэты працэс больш складаны, чым уяўляюць сябе вось гэтыя там аўтары гэтай прапагандысцкіх падыходаў. Таму, але вось ёсць, я так падумаў, што, ведаеце, тут ёсць якая небяспека, што вось як перабольшванне гэта ўсе такія націск, што давайце, вось вывучайце, прымайце гэтую ідэю, ён можа так знізіць вось інтарэс да гісторыі. Там, як вы казалі, што забудуць у будучым пра гэты падзеі. Не, ну, мы ж не хочам, каб забывалі людзі. Вывучайце, але спакойна абмяркоўвайце з польскімі, літоўскімі, украінскімі, іншымі гісторыкамі, каб, ну, ўсё ж такі гісторыю не трэба забываць. Але вось такія вось перабольшванні, ціск такі, яны могуць у моладзі сфарміраваць такі, ну, негатыўны ўвогуле да ўсяго. Як мы памятаем, як былі перабольшванні з другой сусветнай вайны. Таксама ось такі ціск, там гэта такі патрыятызм. Я памятаю, ну, быў такі перыяд, калі людзі не хацелі гэтай увогуле цікавіцца тэмы. Хаця мы ведаем, што яны ж у нас не абмеркаваны, як бы кажуць. Не было такой глыбокай рэфлексіі, свабоднай рэфлексіі, з рознымі думкамі, з рознымі падыходамі. Вось так бы я адказаў на гэта пытанне. Ну, я меў на ўвазе не то, што забудуць пра падзеі, не пра гэта не забудуць, а забудуць проста святкаваць гэты дзень, нават калі ён застанецца. Дзякую. Ну, зразумела.
Але глядзіце, тут ёсць праблема у тым, што сапраўды моладзь спажывае інфармацыю з розных крыніцаў, і наколькі тут адказнасць перад гісторыкамі і перад публічнай гісторыяй беларускай гэтую інфармацыю прадстаўляць. І ці не існуе тут праблема в беларускай сітуацыі у тым, ці ёсць у такой зручнай форме гэтая самая інфармацыя для спажывання, што магло бы скласці канкурэнцыю гэтым адзіным дням інфармавання, і цяпер будзе яшчэ чарговая хваля, бо учора літаральна адбылася сустрэча Лукашэнкі з праваладнымі гісторыкамі, і было зададзены накірунак у далейшым ачарненні Польшчы менавіта там у дачыненні да жыхароў заходняй Беларусі. Як вы лічыце, ці дастаткова робіцца ў беларускай незалежнай гістарычнай супольнасці для таго, каб прадстаўляць не толькі такія даследаванні, але і прадстаўляць гэта ў той форме, якая была б зручная для спажывання у шэраговым чытачом? Кого? Таня, до кого, Ірина? Олесь Юрійович, до вас. Ну, ведаеце, тут не так шмат магчымасцяў наогул вот нешта супрацьпаставіць, асабліва гісторыку даследчыка. Трохі іншая справа. Но я ведаю, ёсць на Белсаце цікавыя праграмы, дзе это абгаворваецца. Это вельмі добра. І все ж таки думаю, што мне здаецца, што трэба неяк шукаць унутраны ресурс, што называецца. Вот звяртацца да беларуса. Я вот, можа, я наіўны чалавек, але веру ў сумленне большасці беларускіх настаўнікаў гісторыі школьных. Ну і можа нават тых, хто працуе ў універсітэце. Я прыгадваю сітуацыю, калі ўжо была спроба навязаць беларускім школам і ВНУ навязаць падручнік Трашчанка. Быў такі Трашчанок, ось выкладчык, здаецца, Магілёўскага універсітэта, які напісаў падручнік у духу такога, ну, заходнерусізма, амаль што расійскага шавінізма. Его навязалі. Я памятаю, прыйшоў в бібліятэку Гарадзенскага універсітэта, каб яго взять, мне не хотели его давать. А шчыра сказали, что у нас он есть, но мы его там недзе поклали далёка-далёка и никому не даем. Конечно, со школьными подручниками гэтага сёння не зробіш, потому что у нас няма выбору в школьных подручниках. Но але я маю пэўную надзею на сумленне беларускіх настаўнікаў гісторыі. Ось. І, ну, трэба з імі, конечно, не працаваць і не дапамагаць ім у гэтым, каб просто, ну, адчувалі, што яны не дзяржаўныя служачыя. Вот часто вельмі ў галавах сидзіць у кожнага школьнага настаўніка ў Беларусі, он нейкі дзяржаўны служачы. Што яны не дзяржаўныя служачыя, яны настаўнікі, якія павінны вось эту моладзь выхоўваць і вучыць, даваць і казаць праўду пра тое, што было, ну, праўду, наколькі мы ведаем тут праўду гістарычную, але, ну, прынамсі, не хлусіць, не паўтараць хлусню след за падручнікам. Ну, можа, я б не быў бы такі аптымістычны з настаўнікамі гісторыі, бо яны ж працуюць у такіх жорсткіх умовах, мы гэта ведаем, і падручнікі, яны карыстаюцца падручнікамі, якія даюць там вызначаныя падыходы. Але зноў жа, я думаю, што выкладчыкі могуць нейкую тэму рабіць з энтузіязмам ці іншую там абысці. У іх ёсць маса таксама як магчымасці вось паказаць свае адносіны. Ну, мы бачым нават і пра савецкі перыяд было. Ну, бацькі таксама, гэта таксама не апошні сродак вось атрымання гэтай гісторыі, бо па каментарам бачна, што шмат людзей, яны зноў жа абапіраюцца на гэту гісторыю сям'і, гісторыя продкаў і што было рэальна. Бо зразумела, сёння сведкаў ужо гэтых падзей няма. Амаль, можа, ёсць, ну, рэдкія толькі сведкі, але, ну, дзеці іх яшчэ жывуць, яны могуць расказаць пра сваіх бацькоў і ўсё. Ну, і зразумела, вы казалі, што ёсць і перадачы, таму мы вот і звяртаемся і да нашых калег замежных, і каб, ну, падтрымліваць беларускую незалежную гістарычную навуку, бо мы робім адну справу з вамі, і таму гэта не толькі не павінна быць справай вось беларускіх гісторыкаў, якія шмат апынулася
вось за межамі краіны, іх там амаль каля 100, гэта толькі выкладчыкаў з універсітэту, а калі яшчэ настаўнікаў гісторыі са школ падлічыць. Таму вось падтрымка незалежнай беларускай гістарычнай навукі — это агульная наша справа дэмакратычнага свету. Дзякуй. Дякую вялікі. У нас засталося літаральна 10 хвілін, і мы маем яшчэ тут некалькі пытанняў, але я б хацела папрасіць спадарню Лідзію, спадарню Сільвію вельмі коротка расказаць пра сітуацыю у польскай публічнай гісторыі. Наколькі вось цяпер гэтая дата 17 верасня уключана ў кантэкст польскіх падручнікаў, працэсы навучання, у сродках масавай інфармацыі і гэтак далей. Наколькі актуалізавана гэтая падзея у такім в масавым кантэксце? Вельмі коротка, калі ласка, бо маем ужо зыходзячы час. If I can start. Я могу пачаць. Sorry, Lydia, I will be first. Прабачце, So I Лідыя, think пачну. that, Я general думаю, official што memory у policy comes асноўным as a filter. It ёсць determines такі which events фільтр. are highlighted, І which are forgotten, and which are некаторыя reinterpreted. падзеі масава September памятаюць, пра 1993 некаторыя firmly забываюць. embedded in a narrative І of double aggression у by Польшчы Germany and the Soviet Union, гэтая падзея and ўзгадваецца ў of кантэксце associated агрэсіі losses and repressions. з боку Германіі, з боку Institutions of Савецкага memory, Саюза. museums, Інстытуцыі commemorations, памяці education, нацыянальнай maintain і and transmit this адукацыйныя perspective. інстытуцыі But, for падтрымліваюць example, гэту перспектыву. yes, in Western Europe, Так, by у contrast, заходняй knowledge Еўропе, of напрыклад, the details of September веды campaign is often пра limited. Yes, and гэтую this кампанію difference верасні in 39 awareness года produces вельмі gaps in абмежаваныя. empathy and understanding. Ёсць праблемы з разуменнем гэтага, I think that from але я 1989, думаю, што we talk freely мы about the events of вольна September можам гаварыць 17. пра гэтыя Now we падзеі. have modern У нас museums which ёсць talk about these мемарыяльны events. музей, которые Also гавораць пра mine is гэтыя an civil падзеі. memorial museum, but also І others. And іншы yes, this topic так, is so active. Yes, пра гэтую тэму we гавораць. listen to Sibirak's Мы testimonies as well as слухаем other victims of Soviet то, repression. што нам So it кажуць is a very hot ахвяры subject, высылак у Сібір. and Гэта вельмі discussed subject nowadays. складаная тэма і тэма, якую абмяркоўваюць. Дякую вялікі, спадарня Лідзія. I have nothing to add. I would Мала што definitely магу agree дадаць. that Я 1714 згодная з never тым, forgotten што in the ніколі Polish- in the Polish не media, забудуць right? у It's польскай every year we грамадскай remember, свядомасці September дату 24th, 17 верасня. Канешне, яе абмяркоўваюць і 1 верасня, і 17. Так, гэта ўзгадваецца. Дякую вялікі, дарагія калегі. Ёсць у нас некалькі пытанняў. Вось першае такое. Шаноўныя даследчыкі, чаму Беларусь не ўдзельнічала ў балтыйскім ланцугу? У Літве, Латвіі, Эстоніі гэта стала вялікім поспехам і зблізіла гэтыя краіны з захадам. Чаму гэтага не адбылося ў Беларусі? Я так разумею, што пытанне да беларускіх даследчыкаў. Може, Віктор, тому що я от не вельми тим займаюся, але просто це був той час, коли Литва, Латвія, Естонія були вже незалежними. Не Ну так, БССР, ще навіть, здається, не було обвішена Республіка Білорусь, БССР попросту, які там ланцуг, коли це БССР? Так, яны ж апярэджвалі, зразумела, гэты краіны балты апярэджвалі, і рухі іх стварыліся, і дэкларацыі яны на год, яны давалі прыклад беларусам. Ну, Беларусі, зразумела, тады існавала такое, як бы супярэчлівае, там Беларусь была адна з найбольш там просацыялістычных, прабеларускіх. Вось, і, конечно, на нацыянальным узроўні удзельнічаць у гэтым руху, было немагчыма. Але я не буду выключаць, я не ведаю таксама, але я думаю, што беларусы маглі удзельнічаць менавіта у гэтым, але трэба на гэта звярнуць увагу, бо зразумела, беларусы ведалі, але вось на нацыянальным узроўні гэта было цяжка зрабіць, бо ўлады былі супраць, там міліцыя была супраць усяго гэта. І тады ўлады рэспубліканскія былі супраць гэтага. Але я думаю, што
некаторыя беларусы ўдзельнічалі. Ну так, такая была сітуацыя тады ў Беларусі. Яна адрознівалася вельмі. І нават кіраўнікі Беларускага народнага фронту, яны бралі прыклад з краін Балтыі і казалі, што вось беларусы павінны гэта там браць прыклад, хутчэй рухацца. Але ж, такія рэальныя ўмовы былі, што ўсё гэта было марудна. Я дадам, может, тут справа не толькі ў умовах, а справа просто ў гістарычных ведах, у гістарычнай свядомасці. Ось, і как-то далучыцца ў той час хіба не хапала просто нейкіх гістарычных ведаў, рашучасці і свядомасці гістарычнай. Вялікі дзякуй. На жаль, у нас засталося літаральна 4 хвіліны. Мы не паспеем адказаць на ўсе пытанні. Я прашу дарагіх калег літаральна па некалькі сказаў сказаць падсумоўваючыя такія свае ўражанні ад дыскусіі і ўвогуле, калі хто яшчэ хацеў штосьці дадаць да таго, што прагучала ў нас за апошнія 1,5 гадзіны. Калі ласка, давайте са спадара Віктара пачнем. Я хацеў бы, зразумела, дзякуй нашым калегам і польскім, я б хацеў бы звярнуцца да тых, хто на тым беразе, як бы так умоўна сказаць. І ты, асабліва, хто мае гістарычную адукацыю, давайце абмяркоўваць гісторыю з улікам усіх дэталей. І не толькі шукаць нейкія аргументы, якія толькі ідуць на карысць пазіцыі, а ўвогуле разглядаць шчыра, аб'ектыўна. Я разумею, што гэта вельмі цяжка. Людзі залежаць ад разных умоў. Але мы проста вяртаць гэту праблему з палітычнай плыні ў гістарычную, дзе ёсць аргументы, эмоцыі будуць заўсёды, мы тут бесстароннасць, аб'ектыўнасць, і толькі так Беларусь захавае сябе ў нашых межах і будзе развівацца паспяхова. Таму давайце дыскутаваць, але з усімі аргументамі. Дзякуй. Дзякуй, Віктор. Лесь, пожалуйста. Я просто хочу прыгадаць таксама фрагменты устнай гісторыі, калі я запытваў людзей, якія саветы былі лепшымі, першыя ці другія. Другімі называлі тых саветаў, якія прыйшлі ў 1944-45 году. І адказ часта быў такі: першыя былі лепшымі, бо яны вельмі хутка зніклі. Вось, я да таго кажу, што зараз мы жывем хіба ў эпоху, Беларусь жыве эпоху трэціх саветаў. І вельмі спадзяюся, што яны таксама знікнуць хутка, хутчэй, можа, чым першыя. Дзякуй. Лесь Фёдорович, спадарня Сільвія, калі ласка. I would like to thank you very Я much. б хацела падзякаваць і хацела б сказаць, што, канешне, гісторыя — гэта цудоўная рэч, яна захапляльная, але таксама вельмі драматычная. Варта памятаць, што дыялог становіцца складаным, калі ёсць такія супярэчнасці, але таксама мы ў гэты час бачым, чаму нам патрэбна памятаць адзін пра аднаго і працаваць сумесна. Дзякуй вялікі. Дзякуй. I also wanted to thank you for this Хацела б invitation. падзякаваць таксама. Я збольшага займаюся на васі захад-усход памяццю. Я б сказала, што нам сапраўды не хапае дыялогу на гэтай восі. І на восі поўнач-поўдзень, напрыклад, Украіна, Беларусь. Канешне, кожны імкнецца паглядзець больш на захад, але тым не менш нам трэба ўнутры гэтага рэгіёна, усходнееўрапейскага рэгіёна, вельмі цесна супрацоўнічаць, дзяліцца, таму што кантэкст супадае, і я лічу, што вельмі шмат працы у гісторыкаў, у навукоўцаў на гэтым полі. І я вельмі рада, што ёсць такія семінары, якія нас разам збіраюць і натхняюць. Дзякуй вялікі. Літаральна на апошніх секундах я хочу падзякаваць усім удзельнікам дыскусіі, падзякаваць нашым слухачам. У нас было вельмі шмат слухачоў у прамым эфіры, падзякаваць за цікавыя пытанні. Прабачце, што не паспелі на ўсё адказаць. Дзякуй вялікі, усяго найлепшага. Да пабачэння. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Разам.